Добрый вечер. У эфире галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Мэта – 1 миллион подписаў. Мы уже наелись одним товарищем, усатым этим, потому что этот демон уже всех достал. Распавядзём пра хаду выбарчай кампаніі ды новыя распараджэнні Лукашэнкі. Свободу Тихановскому патрабуе грамадства. Эксперты кажуць наступнае. Вполне возможно провести расследование, переквалифицировать, и эти люди должны оказаться там, куда они хотели бы отправить Тихановского, то есть в тюрьме. Коронавирус, смяротная хвароба ці психоз. Что думают люди? У моей сестры, подруги муж помер. У моей знакомой доброй с БТИ муж помер тоже. Но мы выжили. Уже все. Я уже месяц как отбали. Очень тяжело. 2 месяца в больнице. 100 000 подпісаў, амаль сабраныя. Наступная мэта – 1 мільён. Пра гэта заявіў удзельнік выбарчай кампаніі Віктор Бабарыка. І падаецца, што гэта рэальна, бо не змяншаюцца чэргі ля пікетаў альтэрнатыўных адносна Лукашэнкі кандыдатаў. Падрабязней Александр Папко. Пункты збору подпісаў не пустуюць. Каб падтрымаць апанентаў Александра Лукашэнкі, людзі падыходзяць кожную хвіліну. Если у Бабарики сегодня была информация такая, что почти 100 000 собрали, то у Тихановской почти 100 000 собрали. У Цыпкала уже собрали больше 60 000. Многие люди ставят свои подписи одразу за нескольких оппонентов Лукашенки. Уже 30 лет мы хотим чего-то другого. Это уже просто невозможно. Тут уже хоть за муравья поставишь подпись. Жить я хочу в свободной стране, где можно высказываться свободно, где не бояться, что тебя придут и упакуют прямо. Вот я к вам сейчас рассказываю, а там уже где-то за мной наблюдают, да, сейчас подъедут, сломают. Ничего не меняется, ничего не развивается, то есть все хуже. Какой-то долг постоянно растет, деньги в страну прибывают, ничего не меняется, ни больницы не строятся, ни садики не строятся, жилье непонятно, какое-то только коммерческое. Хотелось бы, чтобы дети росли более свободными, чтобы они больше видели, чтобы они больше ездили. За Віктора Бабарыку отдают голосы нават тыя, хто раней падтрымліваў Лукашенку, и тыя, хто ніколі не ходил на выборы, отзначают сябры инициативной группы бизнесовца. Если бы все вот эти очереди, которые стоят здесь за столом, стали, наверное, вокруг Минска уже несколько раз кольцевая дорога была бы уже закрыта, там 5 или 6 раз. Пускай увидит власть придержащая. Не менш паказальная для ўладаў чэргі, якія ўжо другі тыдзень збірае Святлана Тихановская, жонка блогера Сергея Тихановского, якога 3 дні таму ў горадні жорстка затрымалі силовики. Власть создала такую ситуацию, что любой нормальный человек, становясь представителем власти, становится врагом народа. Я не хочу, чтобы это было в моей стране. У власти человек, который не уважает свой народ, натыкает, народец его говорит. Это не человек, который должен быть у власти. Его надо менять. Затрыманне Сергея Тихановского и ягоных поплечников не сполохало. Все, что происходит сегодня и происходит уже длительный период времени в этой стране, это прямейшая провокация. Это прямейшее давление на весь народ, не только на инициативную группу одного из кого-то избирателей. Александр Лукашенко тым часам заявил, что чакае ад старшыні Менскага гарвыканкаму і сілавікоў навядзення поўнага парадку ў Менску. Мы бачым, что улады взяли курс на силовой сценарий проведения выборов. Власне кажучи, ничего нового, это традиционная схема. Просто цікаво, что такой курс улады взяли на самом початку выборчей кампании. Пагражаць сілай Александр Лукашенко пачаў, бо ад яго адварочваюцца нават некалі адданыя выбарнікі, кажа палітолог. Инициативной группы Александра Лукашенко на улице увогуле нема. Яны мусяць нават бояться выходить на улицу. Конечно, у нас нема социологічных пытанняў, якія б маглі дакладна фіксировать рейтинг розных кандидатов, але, гледзячы па ўсім, сапраўды Лукашенко страціў большасць. Оппоненты улады настаўлены на мирный протест, падкрэсліў палітолог. Пакуль яны пратэстуюць не на плошчах, а ў чэргах да альтэрнатыўных кандыдатаў. Александр Папко, Белсат.
Арышт Сергея Ціхановскага да ягоных паплечнікаў гэта яшчэ не ўсё. У кватэрах прыхільнікаў блогера, якіх затрымалі ў горадні, адбыліся сёння ператрусы. Поўнага парадку і ў сталіцы запатрабаваў Александр Лукашенко. Пра спосабы навядзення гэтак званага парадку Ірына Дарафійчук. У дажджлівы будзень няма такой чаргі, як у сонечны выходны, але збор подпісаў не спыняецца. Не палохае актывістаў і цікавасць міліцыі да іхных асобаў. Все выходные в это воскресенье, видимо, пытались меня не допустить на пикет, поэтому возле нашего подъезда опять-таки дежурили ребята на машине без всяких опознавательных знаков. И стоял у подъезда человек, который интересовался именно жильцами из нашего подъезда и квартиры, где мы живем. Магілёўка Кацярына Таланкова у адпачынку для догляду дзіцяці і збірае подпісы за Святлану Ціхановскую. Кіраўнік жа ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай, блогер Сергей Ціхановскі і прынамсі 8 ягоных паплечнікаў застаюцца ў ізалятарах часовага ўтрымання. Іх затрымалі ў горадні 29 траўня па падазрэнні ў гвалце ў дачыненні міліцыянтаў. Если бы не главный эфир, мы бы так и не увидели подробности этой провокации. Былы афіцер міліцыі Мікалай Казлоў лічыць, што ўвага да затрымання блогера можа акурат дапамагчы зафіксаваць серыю службовых злачынстваў у дачыненні Ціхановскага, ды перакваліфікаваць справу, каб пакараць вінаватых. Милиция, на мой взгляд, в этом смысле деградировала. В профессиональном смысле. Мало того, что она опускается до провокаций с участием проституток в отношении политических оппонентов Лукашенко, она и делает это таким же образом, как и на таком же уровне, на котором у них сейчас профессионализм, то есть на самом низком. Цягам 72 гадзінаў нікога з затрыманых не выпусцілі. Гэта азначае, што тэрмін утрымання іх пад вартаю працягнулі да 10 дзён. Да 8 чэрвеня ім павінныя выставіць абвінавачанне ці вызваліць. Святлана Ціхановская учора скіравала заявы ў ЦВК і Міністэрства ўнутраных справаў. Завтра будет обращение непосредственно самой Светланы, которое будет распространяться у блогеров в соцсетях и так далее. То есть обращение к людям, к президенту, к властям, к избирательной комиссии, к милиции и так далее. Сейчас это обращение готовим. Паводле праваабаронцаў, якія прызналі Сергея Ціхановскага палітвязнем, сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі з пачаткам выбарчай кампаніі пагоршылася. Падлікі вясны паказваюць, што цягам траўня ў Беларусі былі разгледжаныя 150 палітычна матываваных адміністратыўных справаў. Агулам за месяц прысудзілі 63,5 тысячы рублёў штрафаў і 719 сотняў арышту. Праваабаронца Валянцін Стэфанович прагназуе далейшае пагаршэнне сітуацыі ў сувязі з працягам збору подпісаў. Это вулічныя пікеты по збору подпісаў, якія сталі такім яскравай дэманстрацыяй незадаволенасці дзеючым прэзідэнтам грамадзянамі. То есть это вялікія чэргі, якія выстраіліся ва ўсіх гарадах краіны. Напэўна, гэта візуалізацыя вельмі турбуе Александра Григорьевича. Тое, што ціск будзе ўзмацняцца, ускосна пацвярджаюць і апошнія выказванні Александра Лукашэнкі. У тым ліку сённяшні загад кіраўніку Менску Анатолию Сиваку. Я жду от тебя и от правоохранителей полного порядка в городе Герои Минске. Між тым, Валянцін Стэфанович падкрэслівае, што збор подпісаў шляхам пікетавання установлены дзейным выбарчым заканадаўствам і не ёсць парушэннем закону. Ірына Дарафійчук, Белсат. Пераследуюць не толькі актывістаў, але і незалежных журналістаў. На 675 рублёў Гомельскі раённы суд аштрафаваў Ларысу Шчыракову. Яе прызналі вінаватай у незаконным вырабе прадукцыі медыяў. Уведен у адміністрацыйны кодекс пакарання за супрацу з замежнымі СМІ і незаконны выраб прадукцыі СМІ был уведзены наўмысна. Я лічу, што был уведзены наўмысна, каб распраўляцца з журналістамі тэлеканала Белсат, потому что Белсат – это адзінае незалежнае тэлебачанне, якое працуе для Беларусі. Журналістку прыцягнулі да адказнасці за працу ў паселішчы Камунар Будакашалёўскага раёну Гомельшчыны. Матэрыял, дзе выкарысталі апытанне з людзьмі, выйшаў на сайце нашага тэлеканалу ў красавіку. Незважаючы на тое, што Ларыса Шчыракова ажыццявіла толькі збор інфармацыі, суддзя Тамара Застанеўская палічыла гэта дастатковую падставу, каб пакараць яе за незаконны выраб матэрыялу і яго распаўсюд. Агулам з 2016 года Ларысу Шчыракову прыцягвалі да адміністратыўнай адказнасці за журналісцкую дзейнасць 30 разоў.
6 мільёнаў 300 інфікаваных у свеце, больш за 375 тысячаў памерлых ад каронавіруса. А што ў нашай краіне? Міністэрства аховы здароўя прапанавала новыя метады лячэння і дыягностыкі COVID-19. Што зменіцца, распавядзе Ярослаў Стешак. У Беларусі больш за 44 тысячи інфікаваных кітайскім каронавірусам. Паводле афіцыйнай статыстыкі Міністэрства аховы здароўя, за апошні дзень дадаліся 852 інфікаваныя. Удвая менш выздаравілі. Пры гэтым яшчэ трое памерлых мелі афіцыйна пацверджаны COVID-19. Таму агулам у Беларусі памерлі 243 чалавекі з каронавірусам. Мінздароўя кажа, што ўсе ахвяры мелі хранічныя захворванні. На практыцы 7 з 10 апытаных Белсатам жыхароў Витебску або хварэлі на COVID-19 ці пневмонию сами, або маюць таких знакомых. Сам лично очень тяжело. 2 месяца в больнице. Капельница, повседневное лечение и покой. Потихоньку выкарабкался. Ну, по вынику все добре? Ну, как бы антибиотики все забрали, здоровье. Нормально, что бессимптомно. Была невялічкая боль у грудях, але ніяких таких серьезных последствий не было. Температура была небольшая, потом сделали снимок двухсторонняя. Дочка болела в легкой форме, дома. Знакомые знакомых. Да, выздоровели. Бабушка 92 года победила. Есть такие, которые померли. Пациенту мы добро ведали. Ой, это еще у нас... У моей сестры, подруги муж помер. И у моей знакомой доброй с БТИ муж помер тоже. У афіцыйнай статыстыцы ёсць шмат супярэчнасцяў, кажа навуковец Андрей Шуман, які працуе ў галіне матэматычных і лагічных мадэляў у біялагічных сістэмах. Штодзённыя лічбы інфікавання вельмі мала адрозніваюцца. Выключэннем стаў скачок, калі ў Беларусі была місія Сусветнай арганізацыі здароўя. У Беларусі лічбы вагаюцца на 5% за дзень, а па ўсім свеце ад 30 до 300%. Дзіўная і статыстыка смяротнасці. Должна быть такая сильная корреляция между случаями ежедневных смертей и активными случаями. Корреляция должна быть где-то близко к единице, а в случае Беларуси она примерно около нуля. Іншымі словамі, па ўсім свеце, чым больш людзей хварэе, тым больш памірае. Магчыма, Мінздароўя мае завышаныя патрабаванні да вызначэння прычынаў смерці, каб пазначыць яе як смерць ад каронавіруса, мяркуе эксперт. Пры гэтым і чыноўнікі, і дзяржаўная прэса заніжаюць маштаб эпідэміі. Очень сильно уменьшается масштаб, то есть ничего страшного не произошло. Хотя, если посмотреть статистику, то у нас уже на данный момент на 1 миллион людей заболевших больше, чем в Италии. Затое ёсць ініцыятыва на месцах. Абавязковы масачны рэжым увялі ў Кіраўску-Магілёўскай вобласці. Райвыканкам абавязаў насіць маскі і экраны ўсіх, хто абслугоўвае людзей. Забараніў масавыя мерапрыемствы ды абмежаваў колькасць кліентаў у крамах, банках і аптэках. Па адным чалавеку на 10 квадратных метраў. Тым часам міністр аховы здароўя загадаў лячыць і дыягнаставаць каронавірус па-новаму. У апублікаваным загадзе Владзімір Каранік падкрэслівае, што хвароба праходзіць з вянознымі ускладненнямі, акрэслівае новыя нарматывы ўжывання лекаў, ды загадвае лічыць каронавірус нежыццяздольным на 12-й дзень пасля з'яўлення клінічных сімптомаў. Галоўнымі экспертамі дзяржавы было прынятае рашэнне, што не варта падвяргаць пацыентаў лішні раз не зусім прыемнай працэдуры ўзяцця мазка, які не мае клінічнага значэння. Такім чынам, пацыентам з лёгкай і бессімптомнай формай COVID-19 тэставанне праводзіцца на 14-й дзень, і пры адмоўным выніку пацыент будзе выпісаны. Пры станоўчым выніку тэстаў пацыента выпішуць на 21-й дзень. Ярослаў Стешак, Белсат. Беларусь не зможа пастаўляць паліва ў Расію да кастрычніка. Часовую забарону на імпарт нафтапрадуктаў з Беларусі ды іншых краінаў увёў расійскі ўрад. Яе мэта – абараніць сваіх нафтаперапрацоўшчыкаў, якія сутыкнуліся з падзеннем попыту на паліва праз эпідэмію. Але ў пастанову аб забароне імпарту паліва да 15 ліпеня могуць быць унесеныя карэктывы.
У канцэрне «Белнафтахім» адзначаюць, што абмежаванні моцна не паўплываюць на айчынную нафтаперапрацоўчую галіну, бо ўдзельная вага беларускага паліва ў расійскім імпарце заўжды была невялікай. А ў Беларусі ёсць іншыя кірункі для продажу паліва. Пры гэтым сёлета экспарт беларускіх нафтапрадуктаў у Расіі значна павялічыўся. Паводле расійскіх медый, сёлета ў красавіку Беларусь перавезла за ўсходнюю мяжу 49 тысяч тоннаў паліва. У траўні больш за 30 тысяч тоннаў. Гэта пры тым, што за ўвесь мінулы год у Расію прадалі 200 тысяч тоннаў нафтапрадуктаў. Безграшоўя, эпідэмія, нялюбая ўлада. Гэта не ўсе нашыя праблемы. Даследаванні выявілі, што вялікая колькасць беларусаў мае дэпрэсіўныя станы. Што маецца на ўвазе? Зніжаны настрой ці псіхічны разлад? Распавядзе Алена Дубовік. Даследаванне ЮНІСЕФ закранула больш за 1000 беларускіх сем'яў, якія падзяліліся прычынамі пагаршэння свайго эмацыйнага стану. Прыкметы дэпрэсіі ёсць у больш як траціны беларускіх бацькоў. І асноўная прычына праблемаў з псіхалагічным станам – пагаршэння фінансавага становішча падчас эпідэміі COVID-19. Эксперт мяркуе, што ў найбольш уразлівым становішчы апынуліся жанчыны. Прычынаў таму некалькі. Во-первых, есть разница в оплате труда женщин и мужчин. Это и Белстат у нас фиксирует эти проценты каждый год. Традиционная обязанность, которая часто сваливается именно на женщину, если это забота о пожилых, например, людях, там, либо о детях. Кроме того, много женщин занято, порядка 80% женщин заняты в социальной сфере и в сфере здравоохранения. Апытанне беларускай арганізацыі працоўных жанчын показала, што 30% рэспандэнтак ужо сутыкнуліся з фінансавымі цяжкасцямі. Один из недавних случаев кейсов обращения женщины к юристам по защите прав был в том, что ей предложили дополнительные условия к контракту с уменьшением зарплаты в 2 раза и предложили подписать все задним числом. Але гэта не адзіныя прычыны, што ўплываюць на пагаршэнне псіхалагічнага стану, у тым ліку і мужчынаў. Асабліва складана даводзіцца сем'ям з дзецьмі. Родители попали в ситуацию, когда им пришлось находиться в таком ролевом конфликте. Они и родители, и воспитатели, и добавилась функция, особенно для тех, кто учится в школе, еще и учителями находились, да, воспитывать, выстраивать границы, организовывать быт. Мы спытали беларускіх бацькоў, як на іх паўплывала складаная эпидемичная обстановка. Ребенок дома, да, как бы меньше работаешь, больше находишься дома, плюс психологические моменты, естественно, и для ребенка в том числе. Нет, у нас ничего не изменилось. Мы ходили в садик, группы были открытые, не совмещали их, все хорошо. Ну, и работаю я, как и работала. Групы бацькоў, схільных да дэпрэсіі, да эмацыйнага выгарання, былі і да складанасцяў, звязаных з эпідэміяй. Многодетные семьи, где более одного ребенка младше 5 лет. Следующая категория родителей – это родители-перфекционисты, то есть неполные семьи сюда относятся. Это родители, воспитывающие детей, которые часто болеют. Рэжым самаізаляцыі, праблемы на працы ды адсутнасць псіхалагічнай дапамогі толькі пагаршаюць праблемы ў такіх сем'ях. Алена Дубовік, Белсат. Беларусы – крэатыўныя людзі. Фермер Алексей Усікаў па полі ездзіць не трактарам, не аўтам, не возам, а ўласнаручна зробленую карэтай. У ёй узімку не халодна, бо там ёсць печка. Ёсць таксама і фары, і гудок, і нават шклоачышчальнік. Нездарма фермер горда называе карэту Audi 40. Без каментара. Выбітныя журналісты і выбітныя госці. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце спецпраект «Выбары про-контра». На вострыя пытанні Святланы Калінкінай і Віталя Цыганкова сёння адказвае патэнцыйны кандыдат на прэзідэнцтва Валер Цапкала. Не прапусціце. Але перад гэтым традыцыйна прагноз надвор'я.
Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.